Пляж на вяслярным канале горада Брэста карыстаецца трывалым попытам у аматараў адпачынку ля вады. Зручна дабірацца, створана неабходная інфраструктура, працуюць выратавальныя службы, ды да чысціні пляжаў няма пытанняў. А вось жыхара абласнога цэнтра Мікалая Тура зацікавіла пытанне змешвання вады ў гэтым месцы. Мікалай Андрэевіч лічыць, што для гэтых мэт тут існуе шлюз, які па сваім прызначэнні не выкарыстоўваецца. Русло реки Муховец, Муховецкая заводь, потом там какой-то канал, потом там вот где остановка Заречная, шлюз. Ну, шлюз, не шлюз, я там не проверял. Домик, вот он там стоит, синяя крыша. Я так понимаю, что какой-то шлюз. Дальше под всей этой широкой автострадой, я так понимаю, нормальная труба. И, соответственно, вход в пляжную зону, дальше выход в гребной канал и дальше выход в реку Муховец. То есть закольцованность. Падрыхтоўкай пляжаў да купальнага сезона займаліся камунальныя службы горада. Да эксплуатацыі яны прымаліся спецыяльнай камісіяй. Есть оно смешивание, нет, это нужно запрашивать проектировщиков. Но я хочу просто сказать, что есть еще пляж в районе Красного двора, где гораздо больше людей, чем здесь. Там абсолютно нет, ну, так сказать, вода стоячая, потому что он в замкнутом пространстве. Ну, санитарные службы берут регулярно пробы, если есть где-то нарушение, пляж закрывается для купания. Рэгулярна якасць вады, санітарны стан на пляжах горада ў сферы ўвагі спецыялістаў Брэсцкага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі. З пачатку купальнага сезона імі праведзена 70 кантрольных лабараторных даследаванняў. Толькі ў дзвюх выпадках на пляжах Цэнтральны і Усход па бактэрыялагічных паказчыках было забаронена купанне дзяцей. По гребному каналу, по остальным пляжам результаты воды соответствуют нормативным требованиям. Это вот гребной канал, правый берег реки Муховец, пляж Центральный и Красный двор. Там результаты на сегодняшний день соответствуют нормативным требованиям и купание населения без ограничений. Пастаянна ў сферу ўвагі гарадскія пляжы і ў спецыялістаў службы выратавання на вадзе. Мы обеспечиваем полное дежурство по безопасному отдыху детей. Это детские купальни, то есть ведется профилактическая работа постоянно с населением, с детьми, с родителями, пришедшими на пляж. Вот. Постоянно с правилами ознакомливаем охраны жизни людей на водах через громкоговорящую связь. Плюс, ну, работают наши работники, естественно, на предупреждение в первую очередь. Вось такія адказы спецыялістаў на пытанне аб стане спраў Мікалая Тура. Што ж тычыцца маленькага будынка быццам бы на шлюзавым уваходзе ў вяслярны канал, па папярэдніх даных ён належыць сувязістам. Але гэтую тэму мы не закрываем і працягнем яе абмеркаванне. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».